Вітаем усіх нашых слухачоў. Радая сустрэцца зноў з вамі на нашым падкасці. З вамі Ганна Волынец І Алена Вахрамеева. Прырода настолькі ачысцілася, што ў гэтым сезоне мы злучаем высокія ідэі і штодзённыя праблемы, стэрэатыпы пра грамадства і філасофскія канцэпцыі, гісторыі пра людзей, прадметы і машыны. А таксама разбіраемся, як усё гэта ўплывае на стан нашай планеты. У мінулым выпуску мы абмеркавалі асаблівасці гуманізму і тое, як ён звязаны з рознымі спосабамі харчавацца. Мы даволі гарача размаўлялі пра веганства і нутрыцыялогію, а таксама пра дыскрымінацыю па тыпу валасянога покрыва. Ганка, пра дыскрымінацыю па відах, мне здаецца, ўсё ж такі, гэта калі людзі лічаць сябе лепшымі за жывёл. Ну, вось пра гэта, здаецца, мы казалі. Ты ж не паспрачаешся, што ў жывёл іншыя валасы. Крацей, пра што я? У мінулым выпуску дзяўчына-веган казала, што выступае супраць любой відавай дыскрымінацыі, і тут у мяне шмат пытанняў, бо як бы мы не хацелі, але ўсе не будуць роўнымі. Ну, ты ведаеш, Ганка, ты зараз на хістку глебу стала. Я? Чаму? Ну, бо такімі думкамі, такімі фразамі можна апраўдаць любую дыскрымінацыю. Я думаю, ты ж разумееш. Ну, я-то разумею, але дзе я і дзе жаданне апраўдаць дыскрымінацыю. Проста не існуе ідэальных мадэляў, дзе ўсё справядліва. І я б хацела паказаць, што ў канчатковым выніку ідэі усеагульнай роўнасці гэта утопія. Слухай, ну пакуль гэта, напэўна, ўсё ж такі трошкі абстрактна, ну, прыбач. Але я так разумею, што зараз мы разбярэмся падрабязней у гэтай тэме. Природа очистилась. Ганка, ну раскажы мне яшчэ раз, каго ты прапануеш дыскрымінаваць? Бульбу, Алена, мы будзем дыскрымінаваць сёння бульбу. Бульбу, значыць. Цікава. Ну, карацей, глядзі. Вось ты ідзеш у краму. Ты там бачыш мяса, сярод яго няма мяса людзей. Таму што мы лічым, што людзей есці нельга. Жывёл як бы есці некаторых можна, некаторых нельга. Наша экспертка ў мінулым выпуску казала, што гэта спецішызм, калі я не блытаю слова. І гэтым словам абазначаюць відавую дыскрымінацыю. І выснова далей вельмі цікавая, тыпу нікога дыскрымінаваць нельга. Але, як я ўжо казала, утопіі не існуе, і перайдзем на простыя прыклады. Возьмем бульбу. Дэ-факта яна з'явілася ў Беларусі ў часы расійскай імперыі. Ёй дабравольна-прымусова замясцілі іншыя віды, ну, ежы, але дэ-факта іншыя віды сельскагаспадарчых раслін. Бо гістарычна ў нас елі нашмат больш рэпы, чым бульбы. А ў выніку мы маем зараз сітуацыю, калі я, у которой усе сваякі з вёскі, па шчырасці нават не ведаю смак рэпы. Вось ты пра што. Ну, трохі пачынаю разумець. Ну, мне здаецца, такі завоз вось падобны і пашырэнне відаў, ну, яшчэ могуць быць, ну, такі прымальныя ў сельскай гаспадарцы. Але ў жывой прыродзе гэта, ну, можа скончыцца вельмі драматычна. Напрыклад, ты ведала, што у Паўднёвай Амерыцы раней не было бегемотаў. Ну, нагадаем нашым слухачам, як яны выглядаюць. Бегемотаў у Паўднёвую Амерыку завёз наркабарон Эскабар у мінулым стагоддзі. І такім чынам ты, ну, разумееш, што гэта інвазіўны від. І цяпер яны канкуруюць за месца ў экасістэме з капібарамі. Дарэчы, такія вельмі мілыя жывёлы. Капібары вельмі мілыя. Ну, карацей, да, прыклад пра бульбу, ён даволі папулісцкі, мякка кажучы. Я проста да таго, што любая ідэальная мадэль будзе мець рэальнае ўвасабленне, і тут мы сутыкаемся з мільёнам праблем, таму што жаданне, каб усім было хорошае. Але па факце ніколі ўсім добра не будзе. Калі казаць пра рэальныя сітуацыі, то у Беларусі з актуальных прыкладаў, калі як бы хацелі, каб усім было добра, гэта бальшавік. Яго завозілі кармавую расліну, а ў выніку. Карацей, я проста, каб праілюстраваць, узяла каментар у адной дзяўчыны і зачытаю яе расповед. Ёй вельмі набалела.
Мой самы вялікі боль баршчавік пачаў расці на маім баку возера. Я жыву ў маленькім горадзе Віцебскай вобласці, і мой раён адзін з лідараў па колькасці баршчавіка ў краіне. На працягу апошніх дзесяткаў гадоў ім зарастаў бок возера супрацьлеглы ад майго дому. А некалькі гадоў таму расліны баршчавіка апынуліся з майго боку возера, метрах у 40 ад канца нашага участка. І гэта баліць. Ох, канешне, спачуваю ёй і ну, з іншага боку, ну як то сказаць, радуе, што чалавек неабыякавы, звяртае на гэта ўвагу. Ну, а што тычыць гэтай расліны заваёўніка, як яго часам называюць баршчавік, ну гэта сапраўды такі манапаліст. Ён не мае ніякай канкурэнцыі ў натуральным асяроддзі. І калі вось куды ён трапляе, то выцясняе іншых вакол сябе. Ну і вось калі пра канкрэтна бераг возера, то ён сапраўды стане непрыдатным для адпачынку, там увогуле не прагуляешся, ўжо не кажучы пра тое, каб не ведаю, там адпачыць, пазагараць. Складана не пагадзіцца з табой. Я проста дадам, да чаго гэта. Гэта пра тое, што былі намеры хорошыя, у выніку экасістэма змянілася, і немагчыма аднолькава ставіцца да ўсіх відаў раслін у гэтай экасістэме. А што тычыцца самой гісторыі, мне проста падабаецца праводзіць паралелі з грамадствам, таму што, мне здаецца, мы не настолькі моцна адрозніваемся ад прыроднага свету, як нам здаецца. Карацей, у канцы гэта дзяўчына дадала вельмі цікавую ацэнку. Яна сказала, што ёсць слабыя віды, якія патрабуюць унікальных умоваў асяроддзя, і моцныя, якія вырастуць насуперак. І вось тут я падумала, што, канешне, у выпадку з інвазіўнымі відамі гэта актуальна, але часам людзі абсалютна аналагічна выказваюцца пра грамадства, нават не задумваючыся, што гэта зусім іншае. Мне падалося, што пра людзей таксама гавораць роўна так жа. Ну, слухай, тут з табой таксама нельга не пагадзіцца, бо ёсць слабыя, ёсць тыя, хто прарастуць насуперак, адным трэба даць магчымасці, а іншых адправіць падалей. Слухай, ну, жорстка. Але, на жаль, знаёма гучыць. Бо так гавораць пра імігрантаў, пра людзей з інваліднасцю, ну і шмат іншых груп, якія, так бы мовіць, не ўпісваюцца ў нейкія стандарты, прыдуманыя кімсьці. На пачатку мы казалі пра спецыфізм, рознае стаўленне да розных, умоўна кажучы, відаў, і што гэта не павінна ператварацца ў дыскрымінацыю. Дык вось, мне здаецца, што ў грамадстве такі свайго кшталту спецыфізм таксама існуе. Часам яго называюць расізмам, часам нецярпімасцю, часам яшчэ неяк. І з ім складана змагацца, але спосабы ёсць. І мне здаецца, чалавечая этыка кажа, што немагчыма роўна ставіцца для ўсіх, але людзям трэба нават не роўнасць, а роўныя правы і магчымасці. І тут мы моцна адрозніваемся ад прыроднага асяроддзя і таго, што завуць інвазіўнымі відамі. Адна справа інвазіўныя віды раслінаў, і іншая справа інвазіўныя віды людзей. Ну, тут галоўнае не блытаць кантэкст, бо ўсё ж правы чалавека не тое ж самае, што правы раслін, і чалавечае грамадства в нейкім сэнсе штучнае. Гэта не як у дзікай прыродзе, няма раўнавагі, ёсць складаная сістэма ручной рэгуляцыі. Ну, цябе, умоўна кажучы, ніхто не з'есць. Ну, як табе сказаць? Ну, калі мы скажем так, закон забараняе цябе проста ўзяць і з'есці. Гэта такая ўмова, як з бульбай у агракультуры. Ну, ў нейкім сэнсе так. Чалавек часта як ганарлівая бульба. Адны віды людзей лічаць сябе выбітнымі у параўнанні з іншымі, спрачаюцца за тое, хто тут гаспадар. Мне здаецца, складана пазбегнуць у жыцці такіх момантаў, і я лічу паталагічным жаданне лічыць дасягненнем тое, што па сутнасці нельга выбраць. Напрыклад, з якога колеру скуры ты нараджаешся, ці да якога гендеру адносішся,
Альбо у якой краіне ты з'явіўся на свет. У той, дзе ёсць вайна, ці яе няма. Менавіта. У прыродзе ўсё больш жорстка. Там роўнасць відаў залежыць ад сілы. Ну, таму, мне здаецца, немагчыма прымяніць ідэі гуманізму і роўных правоў да ўсяго ў свеце. Можа, толькі да месцаў, куды ўмяшаўся чалавек і стварыў сваю штучную рэгуляцыю. Карацей, на гэтым моманце я ўжо не ўпэўнена, што чалавечае грамадства гэта адназначна добра альбо адназначна кепска. Слухай, пакуль я прапаную падвесці вынік вось такі, што чалавек не такі ўжо карысны для прыроды. Магчыма, мы самі па сабе для яе інвазіўны від. Убей всех людей. Убей всех людей. Ты должен убить всех людей. Бендер, проснись! Мне приснился прекрасный сон. И ты там был. А магчыма, праблема толькі ў тым, што чалавек лічыць сябе лепшым за іншых, галоўным сярод усіх галоўных, як казаў нарвежскі заснавальнік глыбіннай экалогіі Арне Нэс. Я прапаную працягнуць разбірацца ў гэтай тэме наступным разам і далучыць да нашай з табой размовы экспертаў. Як ты лічыш? А каго? Я думаю, што нам трэба будзе нейкі біолог, ну і чалавек, які можа прааналізаваць інвазіўныя віды, я не ведаю, ці можна так казаць, людзей, які трапляюць у іншыя грамадствы з, можа, там трохі іншай культурай і наколькі яны адчуваюць, ці могуць быць там інвазіўнымі ці сваімі. Ну давай паспрабуем. Природа очистилась. Дзякуй, нашы паважаныя слухачы, што вы з намі. У гэтым сезоне мы выходзім за межы звыклага ўяўлення аб экалогіі і спадзяемся, што вы разам з намі робіце гэта. Не забывайце падпісацца на наш падкаст, пакінуць свае каментары і падзяліцца спасылкай з сябрамі. А калі захочаце даць нам зваротную сувязь, можа нешта прапанаваць альбо нават зрабіцца нашым госцем, пішыце ў каментарах ці на электронную пошту greenvoice.belarus@gmail.com. Адрас ёсць у апісанні падкаста. Да наступнага выпуску!